Доброго ранку. Мурмяу, усім салют. Мяу! Рада вітать вас у нашем доброранку. Вы не здивляйтесь, что мы подтягиваемся и мяукаем быццам котики. Сегодня такий день. Можна уявить себе маленькими котянятками и потягиваться и мявкать кольки заўгодна. Так что потягніцеся зараз і трошки помурмяукайте, быццам котики. Мурмяу. Можете уявить себе рыженьким котиком, а можете и шереньким с полосками. Хтосьці будзе пухнатым белым котом, а я на момант уявила себе чорной кошечкой. Мяу! Потягнитесь, выгните спинку, повиляйте хвостиком. Одним словом, зрабіце зарадку сапраўдных котиков. Гэта і карысна, і настрой адразу такі добры становіцца. Сёння якраз такі дзень, калі можна колькі заўгодна потягвацца і мурмяўкаць. А калі хтосьці яшчэ ляжыць у ложку, можете подтягиваться нават под коўдрай. Пасля такой зарадкі будзе лягчэй прачынацца. Адразу адчуйце сябе бадзёрымі. У каго дома ёсць котики, можете уважліва да іх прыглядзецца. Яны менавіта так і робяць. Спачатку спяць, доўга пацягваюцца, а потым ускокваюць і бягуць па сваіх справах. Увесь дзень мы, вядома, не раім вам пацягвацца, але падчас нашай праграмы рабіце гэта колькі вам захочацца. Мяу! А як вы лічыце, колькі спіць хатняя кошка? Паўдня. Мае знаёмыя кошачкі менавіта так і робяць. Калі быць вельмі дакладнымі, некаторыя пароды кошак могуць спаць до 20 гадзін у суткі. Я нагадаю, што адны суткі доўжацца 24 гадзіны. Так што котики могуць спаць і спаць. І дзень, і ноч. Яны робяць перапынкі на ежу і гульні, а потым ізноў спяць. Цікава, а ці бачаць кошкі сны? А вы як лічыце, якія сны яны могуць бачыць? Мне здаецца, што кошкі і спяць так доўга, таму што ім сняцца вельмі цікавыя сны. Хутчэй за ўсё, кошкі бачаць у сне прыемныя моманты, якія адбыліся з імі за дзень. Напрыклад, гульні з гаспадаром ці вясёлыя скокі з шафы на падлогу. Ці ў снах яны ўспамінаюць, як за акном бачылі вераб'я і доўга сачылі за ім. Толькі пакуль што невядома, сны ў іх каляровыя ці чорна-белыя. Можаце спытацца пра гэта ў сваіх хвастатых гадаванцаў. Калі хочаце, запрасіце сваіх хатніх пухнацікаў разам паглядзець ранішні мультфільм. Мы ўпэўнены, што ён ім спадабаецца. Так, ці ўсе добра пацягнуліся? І ці ўсе нашы гледачы адарвалі галаву ад падушкі? Мы бачым, што ўсе. Толькі яшчэ не ўсе паспелі прычасацца. Але нічога, паспейце гэта зрабіць адразу пасля нашай праграмы. А як вы лічыце, ці ёсць на зямлі той, хто ніколі не спіць? Не спаць нельга. Ды расці будзеш вельмі павольна. А я не хачу ўвесь час быць самай маленькай. Так, класціся спаць трэба абавязкова. Яшчэ лепш рабіць гэта ў адзін і той жа час. Тады раніцай вы будзеце прачынацца бадзёрамі і лёгка выскокваць з ложку. У мяне ёсць знаёмы слон, які скардзіўся мне, што ён вельмі зайздросціць кошкам. Гэта чаму? Слон такі вялікі, калі ён ідзе, усе чуюць. Слон не можа спаць, колькі яму хочацца. Яны спяць вельмі мала. Паспяць паўгадзіны і прачынаюцца. Потым яшчэ некалькі хвілін і зноў прачынаюцца. І ведаеце чаму? Можа, у іх бяссонніца? Тады іх трэба доктару паказаць. Ён ім лекі прапіша. Ды не, доктар ім не патрэбны. Уся справа ў тым, што сланы вельмі вялікія жывёлы. І каб быць здаровымі, ім трэба шмат ежы. Таму яны і ядуць амаль што ўвесь час. За адзін дзень слон можа з'есці ад 100 да 300 кілаграмаў ежы і выпіць пры гэтым 200 літраў вады. А ядуць сланы толькі расліны. Таму трэба прайсці шмат кіламетраў, каб добра падсілкавацца. І атрымліваецца, што часу на сон сланам зусім не застаецца. Таму і спяць яны не больш за 4 гадзіны ў суткі. І тое не могуць зрабіць гэта за адзін раз.
А яшчэ доўгі час лічылася, што жырафы жывёлы, якія ніколі не спяць. А на самой справе яны кладуцца спаць? Так, жирафы засынаюць усяго на паўгадзіны ў дзень. Ой, бедненькие, гэта ж сон не паспееш паглядзець. Жирафам няма калі глядзець сны. Яны ўвесь час павінны быць на пагатове. Гэта яшчэ чаму? А каб не трапіць у пашчу льва ці кракадзіла. Ім і не пазайздросціш. Жирафы навучыліся драмаць, але па-сапраўднаму заснуць у іх не атрымліваецца. Сябры, вы жирафаў прыклад не бярыце. Правильно, нашим глядачам трэба расці. Усім вядома, што дзеці растуць у сне. А жирафам не трэба расці, яны і так ужо выраслі. Яшчэ магу расказаць, што ніхто не бачыў, каб адпраўляўся спаць мураш. Ён пакуль свой вялізны палац мурашнік не пабудуе, не засне. А працуе на сваёй будоўлі мураш усё жыццё. Так што атрымліваецца, што і спаць яму няма калі. Мурашу нават няма часу, калі мультфільм паглядзець. А я прапаную усім нашым гледачам добра пацягнуцца, усміхнуцца і настроіцца на цікавы мультфільм. Так, паглядзіце, як я выглядаю. Кася, ты заўсёды выглядаеш вельмі цудоўна. Праўда? І прычоска моя, і сукенка ў поўным парадку. Не хвалюйся, Кася, мы ж тебе не падманваем. Ды наши гледачы бачаць, што ты вельмі акуратная. Вось бы мне вялікая люстэрка, каб я магла агледзець сябе з ног да самых кончыкаў вушак. Кася, табе трэба адправіцца ў Балівію. Гэта яшчэ навошта? Менавіта там знаходзіцца самае вялізнае на зямлі люстраное возера. Значыцца, ў возера можна глядзецца быццам у сапраўднае люстэрка? Усё так. Назва гэтага возера гучыць як Уюні. Уюні. Ой, прыгожая назва. Такая романтычная. Так, на бераг Уюні прыязджаюць турысты з усіх куткоў свету. І ўсё за яго унікальных уласцівасцяў? Менавіта так. Гэта вельмі салёнае возера. Кожны дзень вада з яго вельмі хутка выпарваецца, а на дне застаецца даволі вялікая корка солі. Пад сонечнымі промнямі на паверхні вады соль стварае малюнак сотаў. Толькі ён не такі акуратны, як гэта могуць рабіць пчолы. Возер здаецца фантастычным. Я б сказаў, што яно незвычайнае. А вось фантастычным яно становіцца, калі пачынаецца сезон дажджоў, які доўжыцца з лістапада па сакавік. А што адбываецца з возерам Уюні? Саланчак пакрываецца невялікай тоўшчай вады. І возера ў гэты момант становіцца вялікім люстэркам. Здаецца, што аблокі знаходзяцца не толькі на небе, але і пад нагамі. Значыць, можна ісці па возеры, а будзе здавацца, што ты ідзеш па аблоках? Менавіта так. Ад гэтай прыгажосці вачэй немагчыма адарваць. Я б глядзелася ў такое возера і глядзелася. Сезон дажджоў у Балівіі пачнецца праз месяц. Тады можна наладзіць відэасувязь і паглядзець, што адбываецца з люстраным возерам. А я прапаную паглядзець мультфільм. Сябры, вы сабе шмат спраў на сёння запланавалі. Я хачу на заняткі схадзіць. Яшчэ я запісаўся ў гурток гітары, а пасля яго дамовіўся пагуляць у футбол з сябрамі. А я сёння пайду на заняткі юных мадэльераў, а пасля буду вучыць сяброўку вязаць, а потым мы разам пойдзем катацца на веласіпедах. І ў мяне таксама шмат усяго. Пасля заняткаў рэпетыцыя ў тэатральнай студыі. Мы такі цікавы спектакль рыхтуем. Думаю, што і ў нашых гледачоў дзень распісаны па хвілінах. Толькі калі ласка, знайдзіце час, каб дапамагчы старэйшым. Бабулі да дзядулі будуць вельмі рады вашай дапамозе. І не забудзьцеся абавязкова пагуляць на свежым паветры. Звярніце ўвагу, якая зараз прыгожая пара. А я прапаную для добрага настрою паглядзець яшчэ адзін мультфільм. А зараз час развітвацца і дамаўляцца пра нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Мы сустракаемся, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!